Латвія закрыла мяжу з Беларусю. Што адбываецца? Як улады руйнуюць будынкі для навукоўцаў, а на іх месцы з'яўляюцца новыя для сілавікоў? А таксама, які новы праект распачаў на Ютубе Сергей Ціхановскі у сённяшнім аб'ектыве? У Менску 19 гадзіна. Віталь Бабін у эфіры. Пачынаем. Латвія закрыла мяжу з Беларусю. Такі крок улады нашай паўночнай суседкі тлумачаць тэхнічнымі прычынамі. Што можа стаяць за гэткай пастановаю афіцыйнай Рыгі, спрабаваў разабрацца Ян Федарович. Латвія закрыла адзіны пункт пропуску на мяжы з Беларусю – Патэрнікі Грыгарошчына. Калі і пры якіх умовах ён запрацуе, невядома. Праз тэхнічныя прычыны латвійска-беларуская мяжа закрытая. Заклікаем тых, хто яшчэ не вярнуўся ў Латвію, скарыстацца іншымі маршрутамі. Што гэта за тэхнічныя прычыны, не ўдакладняюць. Дзень раней Яніс Домбрава заклікаў грамадзянаў сваёй краіны не планаваць паездак у Беларусь. Апошнімі тыднямі ўлады Латвіі заяўлялі пра ўзрослую колькасць спробаў нелегальна мінуць мяжу з боку Беларусі. З пачатку ж года памежныя службы перадухілілі амаль 9 тысячаў такіх спробаў. Дзеянні ўладаў Латвіі не да канца зразумелыя. Калі гэта сапраўды жэст, дэманстратыўны жэст незадаволення на адрас Беларусі, то як бы трэба было так адкрыта і сказаць. Усё гэта выглядае трохі дзіўнавата, але мяркуецца, што тут ёсць палітычная падаплёка, ёсць палітычныя прычыны, якія хаваюцца за тэхнічнымі прычынамі. Тым часам МУЗ Беларусі справаздачыцца пра спыненне дзейнасці групы, якая зарганізавала канал незаконнага ўезду, перабывання і транзіту замежнікаў праз тэрыторыю нашай краіны. Арыштаваныя 4 асобы, якіх назвалі выхадцамі з Блізкага ўсходу. Паводле версіі сілавікоў, яны цягам 2 гадоў дапамагалі мігрантам незаконна мінаць мяжу праз лясы і раку. Ян Федарович, Белсад. На Гомельшчыне каўшом экскаватара паставілі кропку ў гісторыі вытворча-лабараторнага корпусу Палескага інстытуту раслінаводства. Дзяржава не знайшла грошай, каб нават закансерваваць незавершаны будынак, і яго за лічаныя гадзіны ператварылі ў руіны. Пры гэтым сродкі на новыя будынкі міліцыі і дамы правасуддзя улады знаходзяць. Падрабязней Зміцер Смак. Магутны коўш адначасова разбурае цагляныя сцены і планы навукоўцаў. Гэты комплекс Палескага інстытуту раслінаводства пачалі будаваць яшчэ ў 1990-х. Тут збіраліся ствараць новыя гатункі пшаніцы, жыта, кукурузы, але прыярытэты відавочна змяніліся. Навукоўцы замест новых лабараторыяў атрымалі руіны. Затое міліцыянты і суддзі ледзьве паспяваюць рэзаць чырвоныя стужкі на адкрыцці сваіх новых будынкаў. У бюджэце на гэты год беларускія навукоўцы на фоне сілавікоў выглядаюць надзвычай бедна. На навуковую дзейнасць чыноўнікі пастанавілі даць у 12 разоў меней, чымся на так званую праваахоўную. І гэта не датычыць арміі. 6 мільярдаў 700 мільёнаў пойдуць менавіта на суддзяў, міліцыянтаў, кадэбістаў ды іншыя спецслужбы. Гэта проста стратэгічны суіцыд доўгатэрміновы. Таму што ў той час, як інвестыцыі ў даследаванні і распрацоўкі яны забяспечваюць эфектыўную аддачу, там у суадносінах 1 да 3. Выдаткі вось на сілавы блок гэта чыстае такое стэрыльнае спажыванне. То бок краіна з'ядае сама сябе. Мінулай восенню Лукашенка сустракаўся з навукоўцамі і наўпрост ім сказаў, чаму прыярытэт застанецца за сілавікамі. Люди в погонах встали и сказали рядом с президентом, а то впереди. Нет. 20-й год, вы же все помните. Они этим самым подняли свой уровень и статус на высочайший уровень. Может, еще тот 20-й год для ученых не наступил, когда вы статус свой поднимете? Як навукоўцы павінны браць удзел у рэпрэсіях, Лукашенка не ўдакладніў. Калі ён прыйшоў да ўлады, выдаткі Беларусі на навуку складалі каля адсотка валавога ўнутранага прадукту. А цяпер у параўнанні з суседзямі наша краіна скацілася ў самы ніз спісу. Меншая Літва выдаткоўвае на навукоўцаў у 3,5 разы больш. Польша ў 5 разоў. Доля навукі ў нямецкім бюджэце ў 11 разоў большая за беларускія прапорцыі. Я параўноўваў Аўстрыю і Ізраіль, яны параўнальныя з Беларусі. Там под 10% ВВП.
І паглядзіце, дзе гэтыя краіны зараз. Яны жывуць за кошт высокатэхналагічнага экспарту. Вось і ўсё. Паводле ЮНЕСКО палова адсотка ВУПу на навуку крытычны парог на мяжы існавання. Беларуская навука ўжо далёка за гэтую смяротную мяжою. То бок грошай на яе, як і ў гісторыі з будынкам Палескага інстытуту, не хопіць нават на кансервацыю. Зміцер Смак, Белсат. Да міжнародных падзей у Киеве загінулі 9 чалавек, дзесяткі параненыя, сярод іх 4 дзяцей. Гэткія вынікі камбінаванага удару па Ўкраіне, якія нанесла Расія ў ноч на 1 жніўня. Пра гэта ды не толькі ў аглядзе ад Руслана Ігнатовіча. Пажары і разбурэнне жылых дамоў адразу ў 5 раёнах Кіева. Агулам расійскія войскі выпусцілі 35 ракет розных тыпаў і амаль 200 ударных беспілотнікаў. Прэзідэнт Уладзімір Зеленскі заявіў, што украінскай супрацьпаветранай абароне ўдалося збіць толькі одну балістычную ракету. Прычына – крытычны дэфіцыт боепрыпасаў для сістэмаў «Пэтрыят». І, паводле Зеленскага, гэта толькі заахвочвае Маскву да новых атак. Тым часам сілы абароны Украіны працягваюць знішчаць ваенную лагістыку акупантаў. У акупаваным Крыме пад ударам склад марскіх дронаў, 2 чыгуначныя масты і падраздзяленне радыёэлектроннай выведкі. Апроч таго, украінскія беспілотнікі атакавалі адзін з найбуйнейшых расійскіх нафтаперапрацоўчых комплексаў – «Башнафта» ва Уфе. Ситуация пасля масавага прорыву мигрантов узятая под контроль, заяўляе МУС Іспаніі. Паводле ведомства, абсалютная большасць людзей, якія напярэдадні мінулі мяжу, вярнулася на тэрыторыю Марока. Гаворка пра больш за 50 тысячаў чалавек, якія прорваліся з Марока ў іспанскі анклаў Сеута на поўначы Афрыкі. Паводле іспанскіх уладаў, прычыною сталася правакацыйная кампанія ў соцсетках з чуткамі пра нібыта адкрытыя межы. У цісканіне пры спробе пераадолець памежныя агароджы загінулі прынамсі 57 чалавек. Прэм'ер Педро Санчес назваў інцыдэнт атаку на суверэнітэт. Каб стабілізаваць сітуацыю, у анклаў давялося сцягваць войска. Мігранцкі крызіс выклікаў спрэчкі ў еўразвязе. Гэтак Італія заявіла пра аднаўленне памежнага кантролю з Іспаніяй. Прапанову Рыму прыпыніць дзеянне шэнгенскага пагаднення з Мадрыдам падтрымала Фінляндыя. Польша ушановая памяць герою варшаўскага паўстання, найбуйнейшага ўзброенага чыну падполя ў акупаванай нацыстамі Еўропе. З моманту яго пачатку мінула 82 гады. Традыцыйна о 5 гадзіне ўвечары ў так званую гадзіну ВУ у Варшаве, ды і іншых гарадах краіны на 1 хвіліну уключаюцца сірэны. У гэты момант жыхары, аўтамабілі і грамадскі транспарт спыняюцца, каб аддаць даніну памяці загінулым. У памятных захадах бяруць удзел і найвышэйшыя асобы дзяржавы. Прэм'ер-міністр Дональд Туск у сваім звароце падкрэсліў, паўстанцы 1944 года адказалі гераізмам на тэрор, каб сённяшняе пакаленне маглі жыць у свабоднай краіне. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Сёння 37-я гадавіна з дня нараджэння Рамана Бандарэнкі. Ён пражыў усяго 31 год і трагічна загінуў у Менску 12 лістапада 20-го. Рамана моцна збілі пры затрыманні на плошчы Пераменаў, а пазней у аўце, куды яго даставілі выкрадальнікі. Беларуса з ацёкам галаўнога мозгу і шматлікімі траўмамі даставілі ў РАУС, адтуль у шпіталь, але ўратаваць мужчыну ўжо не здолелі. Забойцаў і выкрадальнікаў маладзёна так і не пакаралі. Сярод іх, як мяркуецца, маглі быць экс-кіраўнік Федэрацыі хакею Дзмітрый Баскаў, чэмпіён у тайскім боксе і кікбоксінгу Дзмітрый Шакута, а таксама Лукашэнкава прэс-сакратарка Наталія Эйсмант. Іх пазней пазналі на відэа з камераў назірання. У Варшаве працягваецца 5-й футбольны турнір беларускай салідарнасці. У гэтыя хвіліны ідзе фінальны матч. Гуляюць каманды «Пагоня» і «ТЛ-Бут». Гэтым разам спаборніцтвы носяць імя журналіста і блогера Мікіты Мелказёрава, які адышоў у вечнасць. Летась у снежні на полі пабываў мой калега Вітаў Сіўчык. Загляне сонца і ў наше ваконца. Горача было сёння на турніры беларускай салідарнасці ў Варшаве. Раней гэта быў кубак колішняга палітвязня Александра Івуліна. Сёлета у гонар светлай памяці журналіста Мікіты Мелказёрава.
як би то ні було, життя все ж таки протягується, життя треба жити, треба протягувати справу Микіти, білорусіць разом. Але от такі моменти просто вельми шумліва і вельми приємно, що так багато білорусів сьогодні приїхало з різних городів Польщі, з різних країн Європи. Микіти Мілказорова, дякуючи його чоловічому таленту і журналістському таленту, виграли всі. По игроку! 28 камандаў, пачуццё свабоды, 100% беларускасці. На адкрыцці спаборніцтваў выступалі беларускія палітыкі, а таксама часовы павераны ў справах Нідерландаў у Польшчы. Гэтая краіна вырашыла падтрымаць арганізацыю турніру. Большага аматары, але не зусім. У турніры ўдзельнічаў беларускі клуб «Пагоня», які грае ў мазавецкай лізе Б. Пагоня у одинадцатках і на чвэрць поля 6-на-6 гэта розныя, можна сказаць, віды спорту, розны футбол. Але, вядома, я ўдзячны ўсім і кожнаму, хто далучыўся да гэтага турніру. Ужо пяты год мы збіраемся дзеля салідарнасці. Цяпер яшчэ светлай памяці Мікіты Мілказёрава гэты турнір. Таму дзякую ўсім, хто змог прыехаць у гэты гарачы сонечны дзень у Варшаву. І хай кожен атрымовує насолоду від футболу. Футбол яднае Беларусь таксама. Думка, якая гучала на турніры. Некалі за кубак Мікіты Мілказёрава пазмагаюцца і на беларускай зямлі. Важна захоўваць сябе і ўмацоўваць супольнасць. І акурат гэтаму спрыяюць такія спаборніцтвы. Вітал Ціўчык, Белсат. Блогер, былы палітвязень Сергей Тихановскі запусціў новы YouTube-канал. Контент незвычайны. Гэтак Тихановскі чытае казку ўласнага сачынення, якую напісаў у 2023 годзе у турме Жодзіна і прысвечаную палітычнай сітуацыі ў Беларусі. 30 лет – это все без конца. А народ все терпел подлеца. Расколдовать бы этот народ, да мешает усатый урод. Сергей Тихановскі выйшаў на волю ў чэрвені 2025 года. Цяпер жыве ў США. Як кажа былы палітвязень, ён вучыць ангельскую мову і рыхтуецца да паступлення ва ўніверсітэт. Ягоныя дзеці, Карней і Агнія, нейкі час правялі з Сергеем за акіянам, але цяпер пераехалі да маці Святланы Тихановскай у Варшаву. У Менскім цэнтральным батанічным парку ў гэтыя выходныя праходзіць фестываль водных ліхтарыкаў. Цягам 3 дзён з 19 да 23 гадзіны тут ладзяць лазернае шоу, светлавыя інсталяцыі, а таксама масавы запуск вадзяных ліхтарыкаў. Далей глядзім без каментара. –35 градусаў вышэй за 0. Такой адзнакі на тэрмометрах дасягнула сёння тэмпература паветра ў Берасці. Заўтра анамальная спёка працягнецца. Гэтак у некаторых раёнах Гомельшчыны сіноптыкі прагназуюць да плюс 35-37 градусаў. У гэтай сувязі абвешчаны чырвоны ўзровень небяспекі. Медыкі раяць менш заставацца на сонцы, апранаць лёгкае светлае адзенне, піць больш вадкасці і не ўжываць алкаголю. У сваю чаргу дарожная аўтаінспекцыя нагадвае: не пакідайце ў такое надвор'е ў аўтамабілях дзяцей і хатніх гадаванцаў. Пад сонцам аўта за 15-20 хвілінаў награваецца да тэмпературы небяспечнай для жыцця. На гэтым у нас усё. Дзякуй за вашу увагу. Лайкі, каментары. Ужо заўтра чакаю вас у выніковай студыі Белсат. Разам падсумуем галоўныя падзеі тыдня. Да сустрэчы.